Прапаную вам, спадарства, невялічкі маршрут з Мінска, 4 кропкі. Былы ігумен, а сёння чэрвень. Горад, які можа падацца крыху небагатым на цікавосткі, але прайсціся па ягонаму цэнтру і паглядзець радавую забудову будзе ўсё адно цікава. Далей у Раванішы, дзе вас чакае спадчына Слатвінскіх. Класічны сядзібны дом руйнуецца і, на жаль, вельмі хутка, але наведаць яго ўсё адно будзе варта. Ёсць тут і маляўнічыя руіны касцёла святога Антонія, які месяцца крыху паводаль. Крошым у Беразіно, дзе будзем шукаць дзіўны герб гэтага горада. Ён шчыра вельмі круты. З цікавостак тут у нас былая сядзіба Патоцкіх. Будынак зараз аднаўляюць, таму, магчыма, у ваш прыезд тут будзе ўсё інакш. Калі прагаладаліся, можна зазірнуць у мясцовае кафэ «Сайгон». Тут стравы на любы густ. Як кажуць у Беразіно, чунг ном енг. Ну а скончыць гэты міні-маршрут можна каля самага містычна-замкавага касцёла Беларусі, той, што ў Багушевічах, Божага цела.